Алені Морозовай 46 гадоў. У сакавіку 2024 года яе затрымалі разам з сынам за ўдзел у мірных пратэстах 2020 года. Спачатку жанчыну асудзілі паводле адміністрацыйнага артыкула за дробнае хуліганства, а пасля супраць яе распачалі крымінальную справу. 17 снежня 2024 года Мінскі гарадскі суд прызнаў Алену вінаватай паводле 3 палітычна матываваных артыкулаў крымінальнага кодекса і прысудзіў 4 гады пазбаўлення волі. Жанчыну вінавацілі ў распальванні сацыяльнай варожасці, удзеле ў дзеяннях, якія груба парушаюць грамадскі парадак, і нават у закліках да санкцыяў. Пазней яе ўключылі ў дзяржаўны спіс экстрэмістаў і нават тэрарыстаў, што пазбаўляе яе магчымасці атрымліваць грашовую дапамогу падчас зняволення нават ад блізкіх. Сёння Алена Морозова адбывае пакаранне ў жаночай калоніі нумар 4 ў горадзе Гомелі. Не забываем, гаворым пра іх, патрабуем вызвалення, свабоду Алені Морозовай, свабоду ўсім беларускім палітвязням.